У студыі да мяне далучыўся Дмітрий Шчыгельскі, палітычны прадстаўнік палка Каліноўскага. Добрый вечар. Вітаю. Ведаеце, хацеў бы пачаць з вами размову з курскай аперацыі. Учора з'явіліся гэтыя кадры, як украінцы наступаюць на новым кавалку абсалютна курскага фронта, то бок яны яшчэ адзін зрабілі наступ. Ёсць таксама інфармацыя з серады пра тое, што расейцы контрнаступ свой робяць. Як это ўвогуле аперацыя курскай Украіны ўплывае на расклад сілаў на фронте і на мараль, можа нават мараль унутры палка Каліноўскага і беларускіх байцоў? Ну, безумоўна, калі ёсць поспехі, гэта заўсёды добра ўплывае на мараль і байцоў, і ЗСУ, і палка Каліноўскага, і насельніцтва в Украіне. А гэта поспех. Мне падаецца, што больш важна казаць не проста пра мараль, а пра тое, што, на маю думку, магчыма, я скажу так асцярожна, гэта можа быць зменай стратэгіі Украіны ў гэтай вайне. До сих пор мы бачили за выключением там белгородской операции, якая тем не менш не была ЗСУшной, это была операция такая адносная. Группы, так, нібыта группы назовем. Нібыта группы, но гэта не была паўнавартасная вайсковая аперацыя, калі адбывалася супрацьстаянне на том фронте, які дэ-факта вызначалі расейцы. Украіна у гэтай барацьбе на тое, хто скончыцца першы. Там менш насельніцтва, там менш грошай, там менш зброі і гэтак далей. І я спадзяюся, я чуў такія меркаванні ад вайсковых экспертаў украінскіх, што ў Украіне трэба пераходзіць да стратэгіі непрамых дзеянняў, асіметрычных дзеянняў. І калі зараз это можа быць пачатак такіх дзеянняў. І калі ён будзе паспяховы, мы можам чакаць, што гэта будзе працягнута. І здесь узнікае пытанне дзе. Тэарэтычна гэта можа быць Малдова, Прыднестров'е, не Малдова, а Прыднестров'е, там ёсць вайсковая база. І гэта можа быць накірунак паўночны. А гэта значыць, што для нас та шмат чаго змяняе. Беларусь таксама. У мяне ёсць пытанне, я ведаю, што на яго можа быць не быць адказу канкрэтна, але беларусы і полк Каліноўскага бярэ ўдзел у гэтай курскай аперацыі? Мы не каментуем, дзе што, дзе бярэ ўдзел. Такія каментары можа даваць толькі прадстаўнік той, хто займаецца непасрэдна вайсковай працай, займаюся палітычным накірункам. Ясна. А можна распавесці хаця б пра акцыі беларусаў, якія ўжо адбыліся, ці вы таксама не ўпаўнаважаныя? Не, акцыі беларусаў адбыліся, беларусы прымалі ўдзел фактычна ва ўсіх акцыях, якія былі сур'ёзныя, прымалі ўдзел на ўсходзе Украіны, вельмі шмат прымалі ўдзел і з добрымі поспехамі. Ну, все-таки, давайте так, ёсць палітычны накірунак, ёсць вайсковы. По вайсковаму накірунку у нас ёсць людзі, якія значна больш кваліфікаваныя за мяне, яны будуць адказваць. Добра, іх і буду пытацца. Тады вам задам іншае пытанне, палітычнае. Калі вы кажаце, што палітычны прадстаўнік, то буду вам задаваць менавіта гэтае пытанне. Толькі што мы бачылі кадры абмену вайсковапалоннымі паміж Расіяй і Украінай, так? І прычым Беларусь аказалася пасярэднікам у гэтым абмене. Чаму гэта здзіўляе? Таму што яшчэ нядаўна Украіна на ўсіх платформах заяўляла, што Беларусь не можа быць перамоўнай пляцоўкай, таму што яна сатэліт Расіі, яна з'яўляецца таксама бокам гэтага канфлікта, а пасярэднікам можа быць хтосьці нейтральны. Ці штосьці ў падыходзе Кіева змянілася? Яны цяпер бачаць Лукашэнку і Менск як годнага і вартага даверу партнёра? Ну, па-першае, абмены пастаянна адбываліся на тэрыторыі Беларусі. Гэта далёка не першы абмен, які там адбыўся. Па-другое, што і як будзе... Мы маем трохкутнік. Гэта украінскі ўрад, гэта рэжым Лукашенка і гэта беларускія нацыянальна-дэмакратычныя сілы. І мы маем змену стратэгіі украінскую, і здесь узнікае пытанне, што будзе далей. Маё асабістае меркаванне заключаецца ў тым, што раней ці пазней пачнуцца перамовы. Беларускае пытанне на гэтых перамовах узнікне. Перамовы Масква-Кіеў? Не Масква-Кіеў. Я ўпэўнены, што гэта будуць перамовы Масквы, Кіева, Еўразвяза, Злучаных Штатаў, хутчэй за ўсё, вельмі верагодна Кітая, магчыма Турэччыны, магчыма Індыі. То есть гэта будуць сур'ёзныя вялікія перамовы. І непазбежна ўзнікне беларускае пытанне. І вось здесь і Кіеву, і Кітаю, і Злучаным Штатам прыйдзецца выбіраць паміж рэжымам і паміж апазіцыяй. Або і рэжымам, і апазіцыяй. Хто будзе ў іх удзельнічаць і як будзе вырашацца гэтае пытанне. А навошта ім прымаць гэтае пытанне? Яны могуць размаўляць пра Беларусь без Беларусі. Такое адбывалася не раз у гісторыі. Так, несумненна. І вось для таго, каб гэтага не адбылося, перад беларускімі нацыянальна-дэмакратычнымі сіламі зараз стаіць выклік узмацніць сваю суб'ектнасць, у тым ліку міжнародную.
для таго, каб якія-то прадстаўнікі беларускіх нацыянальна-дэмакратычных сілаў, я не буду казаць, хто і як, прымалі ўдзел у гэтым абмеркаванні. У Украіны ёсць запыт на бяспеку. І пытанне бяспекі, яно, на мою думку, малаверагодна, што можа быць вырашана выключна дамоўленасцю з Лукашенко. Лукашенко больш не верыць. Ніхто яму Ірпень, Бучу і тое, што адбывалася з поўначы ў першыя тыдні і месяцы вайсковых дзеянняў, не прабачыў. Калі беларускія нацыянальна-дэмакратычныя сілы не прадэманструюць справможнасць, патэнцыял таго, што яны могуць быць сур'ёзным партнёрам, то тады будуць перамовы пра беларусаў без беларусаў. Таксама ёсць пытанне Кітая, у якога ёсць свае інтарэсы ў Беларусі і ў рэгіёне. І здесь великая недопрацоўка, на мой погляд, тое, што кабінет, офіс, координацыйная рада де-факто камунікуюць в асноўным толькі з Захадам. Ёсць пытанне поўдня, ёсць Турэччына. То есть у нас тут атрымліваецца, ведь а чым будуць гэтыя перамовы? Можа, яны ёсць гэтыя размовы, толькі што пра іх нікому не паведамляюць? Ну, будзем спадзявацца, што яны ёсць. Пытанне, у каго і як яны ёсць. Окей. Вельмі цікавае пытанне. Калі вы думаеце, такія перамовы маглі б пачацца? Я не ведаю, калі яны могуць пачацца, но я упэўнены, што, глядзіце, аб чым будуць гэтыя перамовы? Або гэта будзе проста замарозка, ну тогда гэта пауза, гэта не вырашэнне, або гэта будуць перамовы аб тым, як жыць далей, якая будзе архітэктура бяспекі хаця б у Европе, а магчыма і ў свеце. Як ее адбудаваць, і здесь непазбежна ўзнікне пытанне Лукашенка і пытанне Беларусі. І вось у гэты момант я лічу, што у беларускіх дэмакратычных сілаў нацыянальна-дэмакратычных з'яўляецца магчымасць паўплываць на сітуацыю. Я не думаю, што калі такая магчымасць з'явіцца і беларускія нацыянальна-дэмакратычныя сілы прымуць удзел у гэтых перамовах, то наша грамадскасць будзе задаволена. Хутчэй за ўсё, яна будзе незадаволена. Таму што найбольш верагодны, мне падаецца, сцэнар транзіту, калі прыйдзецца якім-то чынам суіснаваць і беларускім нацыянальна-дэмакратычным сілам з іх вяртаннем у Беларусь, і рэжыму, які ёсць зараз. І тут могуць быць абсалютна розныя сцэнары. І прыйдзецца шукаць які-то баланс інтарэсу. Кампраміс з Александром Лукашенком? Ну, тут пытанне такое. Добра, мы адмаўляемся ад Ведаеце, на гэтым тыдні я чаму пра гэта таксама кажу? Мне цікава, што я чую гэта і ад вас у гэтым моманце гэтую ідэю, таму што на гэтым не новая ідэя. Мой калега Сергей Пацасонны з Вадзімам Кабанчуком запісваў размову ці на мінулым тыдні, вось дакладна не магу згадаць. І Вадзім Кабанчук, новы прадстаўнік па пытаннях абароны ў кабінеце, казаў таксама, што у прынцыпе ён бы гатовы быў прабачыць Лукашэнку ўсё, калі б той пайшоў таксама на пэўныя саступкі. Ну, па-першае, гэта не дзіўна, што ў нас супадаюць пазіцыі, таму што Вадзім Кабанчук гэта прадстаўнік у кабінеце, ну яго ёсць каманда, я ўхожу ў гэтую каманду. У гэтую каманду ўходзяць каліноўцы, уходзяць прадстаўнікі руха Каліновскага. І перад тым, як нешта казаць, мы апрацоўваем сітуацыю, аналізуем і гэтак далей. Я здзіўляюся не таму, што вы гэта кажаце. Я ведаю, што вы ў адной як бы структуры знаходзіцеся. Я просто кажу, што пра гэта гучыць уже другі раз. Всё вельмі проста. Значыць, глядзіце. Мы гатовы пачаць грамадзянскую вайну, мы гатовыя на крывю, мы гатовыя на ахвяры, што меншае зло. Ахвяры або прабачыць Лукашэнку. Мне не хочацца прабачыць Лукашэнку і яго паплечнікаў. Раней ад каліноўцаў я чуў якраз такі, што яны са зброяй гатовыя пайсці вызваляць Беларусь. Яны гатовыя пайсці і зараз са зброяй вызваляць Беларусь, асабліва калі будзе ўторгненне з Беларусі, Лукашэнка ўцягнецца, гэта зусім іншы сцэнар, но трэба разумець, што сцэнар не адзін, іх можа быць некалькі. І мне падаецца, што найлепшы сцэнар для Беларусі гэта ўсё-такі ісці на кампраміс, потому што гэта значыць, што мы пазбегнем крыві. І мне падаецца, што продзяржаўны палітык павінен клапаціцца пра народ цалкам, не толькі пра тых, хто падтрымлівае офіс Светланы Ціхановскай, там дэмакратычныя перамены і гэтак далей. У нас ёсць людзі нейтральныя, значная частка насельніцтва. У нас ёсць тых, хто падтрымліваюць Лукашенка, і нацыя
І гэта вялікае пытанне, як зрабіць так, каб мы пасля зрасцілі ўход да Лукашенка гэтую нацыю. Нам прыйдзецца прайсці праз працэс нацыянальнага дыялогу, разумення адзін аднаго, прымірэння магчыма. Гэта не значыць, што не будзе ілюстрацыі, усім все прабачыць. Но пры гэтым трэба разумець, што трэба шукаць які-то разумны баланс. І я лічу, што гэта меншае зло і, магчыма, найлепшы выхад для нацыі цэліком, як бы у каго не было вялікая жажда помсты, справедлівай помсты. Часам я разумею людзей, хто сидзеў, тых, у каго загінулі. Но, на жаль, у палітыкі так бывае, што адбываецца не найлепшае рашэнне, а найменшае зло з магчымых. Разумею, гэта вельмі далёкая, як мне здаецца, перспектыва, улічваючы тое, што мы перажылі і 10-й год, і 20-й, ўжо 5 гадоў зараз будзе. Глядзіце, мы ў рамках вайны, гэта зусім якасна новая сітуацыя. Падзеі разгортваюцца на фронце даволі моцна і хутка, і я не выключаю, што гэта могуць быць пытанні месяцаў. Гаспадар Дмітрый, вельмі цікава, але я хачу вам яшчэ одно пытанне задаць, таму што у нас будзе скончвацца час таксама размовы. Яно тычыцца рэформы у палку Каліноўскага. Мы чулі пра тое, што там зараз адбываецца. Вы можете распавесці, што змянілася вось за апошні час, як гэта рэформа ідзе, ці паспяховая яна, і, магчыма, пра тое, што змянілася з палком Каліноўскага пасля таго, як Вадзім Кабанчук, намеснік камандзіра палка, прыняў пасаду ў аб'яднаным пераходным кабінеце Беларусі. Першая рэформа ідзе паспяхова. Сутнасць рэформы, пра гэта можна казаць часамі, гадзінамі, ну давайте хутка. Хутка, вельмі. Сутнасць рэформы. Беларускія ваяры павінны мець палітычнае прадстаўніцтва, або беларускія ваяры гэта толькі пра тое, каб штурмаваць хаткі і браць пасадкі. Значыць, большасць байцоў лічыць, што беларускія ваяры павінны мець палітычнае прадстаўніцтва. Таму што калі ваяры, як мне сказаў камандзір штурмавой пехоты, калі мы не будем мець... Навошта мы сюда прыехалі? Каб вярнуцца ў Беларусь. Каб вярнуцца ў Беларусь, нам неабходны не толькі мілітарны складнік, але і складнік палітычны. Калі ў нас не будзе палітычнага складніка, чым мы будем адрознівацца ад наёмнікаў? Я зразумеў. І як атрымліваецца? У чым тады сутнасць? Вы пазбаўляецеся ад тых, хто супраць палітычнага прадстаўніцтва? Нет, ніхто ні ад каго не пазбаўляецца. Адбылося, як бы сказаць, разыходжанне крыху по хто чаго жадае. Абсалютная большасць лічыць, што трэба палітычнае прадстаўніцтва. І менавіта гэты працэс і стаў падмуркам, на якім Вадзім змог зайсці ў кабінет. Тады апошняе пытанне, паколькі час у нас скончваецца. Ці пасля прыхода Вадзіма Кабанчука ў кабінет палепшыліся адносіны па лініі дэмсілы офіс Святланы Ціханаўскай з палком Каліноўскага? Бо раней мы бачылі, што там не было паразумення. Ну, па-першае, гэта не зусім так. У полк прыязджаў і Франак. Так, але гэта вельмі халодны прыём быў. Гэта вельмі халодны быў душ для іх. Я бы сказаў, што прыём быў гарячы, можа, за першую гадзіну вельмі гарячы, але ў другую ўжо канструктыўны. Гэта нармальна, калі людзям спачатку выказваюць усе прэтэнзіі, пасля супакойваюцца... Разумею, так палепшылася ці не? Палепшылася, і гэта патрабаванне аб'ектыўнае часаў. Усё пра тыя ж перамовы. Гэта ўзмацняе суб'ектнасць беларускіх нацыянальна-дэмакратычных сілаў. Тым, што прадстаўнік ваяроў з'явіўся в кабінеце. Тым, што в координацыйнай рады з'явілася камісія па нацыянальнай бяспекі і абароны. І тым, што нам трэба зараз усім узмацніць усе тры інстытуцыянальныя структуры. Офіс Святланы Ціханаўскай, аб'яднаны пераходны кабінет, координацыйную раду. Тагды ў нас з'явіцца надзея на тое, што пра Беларусь будуць гаварыць з беларусамі, а не без беларусаў. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дмітрый Шагельскі, палітычны прадстаўнік палка Каліноўскага, быў у нашай студыі.